вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, сябры. Ой, Яночка, ведаеш, я стаміўся. Это не дивно. Ты колькі сегодня часу спокойно на месте посиди. Ну, думаю, не шмат. О, правильно. Носился по двору, як шалёны. То з мячиком, то у хованки, то... Просто бегаў з хлопчыкамі на выперадкі. Дык гэта ж цікава і карысна. Гэта безумоўна карысна. Калі бегаць і гуляць у меру. Лёгка сказаць, у меру. Калі я бегаў гуляў, стомленым сябе не адчуваў. Затое зараз адчуваеш? Яшчэ як. Мне нават складана падняцца, каб пайсці перакусіць. А ты што? І не еў сёння нічога? Не памятаю. Напэўна, толькі з раніцы. Ой, ну, Топа, гэта нікуды не варта. А ты прынясі мне, калі ласка, бутэрбродзік з мёдам. А то я баюся, да кухні не дайду. Не буду я табе нічога насіць. Ідзі павячэрай як след. Не пайду. Калі я да кухні даплятуся, здаецца, не змагу лыжкі да рта данесці. Во як я стаміўся. Ой, ну ведаеш, з лыжачкі цябе карміць ніхто не стане. Не маленькі ўжо. Яночка, а ты уяві, што я захварэў. Хворага ты б з лыжачкі карміла? Ну, хворага карміла. Але ты здаровы. Просто перагуляў. Ну, сяброўка. Эх, ну не хочаш карміць? Не трэба. Тады прыдумай, як мне гуляць колькі хочацца і не стамляцца. Не ведаю. А яшчэ прыдумай, як мне ўсё паспяваць. Я вось дзень прагуляў, хатняе заданне не зрабіў, у сваім пакойчыку не прыбраў. Калі хто з дарослых даведаецца, ой, будзе злавацца. Ой, Топачка, мы пра рэжым дня з табой 100 разоў ужо гаварылі. Трэба сесці і падлічыць. Колькі часу ты праводзіш на занятках, колькі табе патрэбна на хатняе заданне, на усялякія важныя справы. Ой, ну калі я ўсё гэта падлічу, мне на гульні ні хвіліначкі не застанецца. Я нават і спаць не буду паспяваць. Значыцца, паскарайся. Вучыся ўсё рабіць хутчэй. Тады і пагуляць паспееш. Ды ж я мядзведзік. Ты што, забылася? Ой, Яночка, а мядзведзікі ўсе павольныя. Пакуль я навучуся паскарацца, шмат часу пройдзе. Я вырасту і стану дарослым. І навошта тады мне будзе час на гульні? Касмічнае прывітанне, Яна і Топа. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Іліначка, салют! Ой, прывітанне, як я рада цябе бачыць, Іліначка. Ты вельмі своечасова з'явілася. Мне таксама вельмі прыемна бачыць і вас, і гледачоў. А што здарылася? Мне патрабуецца дапамога касмічных тэхналогій. Ой, як складана. Да нічога складанага. Просто Топа на вуліцу увесь дзень прабегаў, стаміўся і нічога з таго, што быў павінен зрабіць, не зрабіў. А зараз зразумеў, што быў няправы. Ну што ж ты, Іліначка, адмовішся мне дапамагчы? Ну, не адмоўлюся, вядома. Ты ж мой сябар, а што трэба зрабіць? Не згаджайся гэтаму гультаю дапамагаць. Не ў пакоі за яго прыбіраць, не хатняе заданне за яго рабіць. Чаму? Мне ж не складана разок дапамагчы сябру. Для таго, што ты пералічыла, нават касмічныя тэхналогіі не спатрэбяцца. Я за Топу даволі часта ягоныя справы рабіла. Яму гэта на карысць не ідзе. Шчыра кажучы, Яночка праўду кажа. Калі ты зараз за мяне папрацуеш, гэта не вырашыць праблемы. А што яе вырашыць? Я ж кажу, касмічныя тэхналогіі. Думаешь, Іліна табе з космосу даставіць робота-уборшчыка і робота-вучня? Не трэба мне ніякіх роботаў. А што трэба? Трэба, каб замест аднаго Топы стала 2. 2 Топы? А лепш 3. А можа лепш 4?
Не, хопить з трьох, думаю. Один буде робити хатні задання і ходити на занятки, буде топоразумник. Так, здається, я розумію. А другий топа буде гулять, а третій... Третій буде топа-чистьоха. Ой, ён буде прибиратися, посуд мить, за одежей сочить, каб чистая була. Так що четвертий топа нам не потрібний. Ну, добре, Топочка. Допустим, я могу такое зробить. Потроїть топу? Леночка, ти правда гэта можеш? Так зроби гэта хутчэй. Почакай, Топа, я сказала допустим. Але перш чым рабіць, трэба падумаць пра наступствы. Ой, а што тут думаць? Усё вельмі добра атрымаецца. Лічыш? А ты гатовы прысмакамі дзяліцца? Прычым не з адным топам, а з некалькімі. Прысмакамі? Ну так, топы ж будуць аднолькава любіць ласавацца. Правильно? Гэта верагодна. І яшчэ, калі ты памножышся, як вы будзеце вырашаць, хто з вас на сябе возьме ролю чысцёхі, а хто разумніка? Ой, я і з одним топом даволі часто домовитися не можу. А коли їх буде 3? І кожны, я ўпэўнена, захоча толькі гуляць, таму мірна дамовіцца ў вас наўрад ці атрымаецца. Ой, ой, Іліночка, коли ласка, не треба топу патройваць. Ой, я і сам зразумеў, што гэта не вельмі добрая ідэя. А што ты там, Яночка, пра рэжым дня расказвала? Вось гэта правільная думка, Топачка. А пры дапамозе касмічных тэхналогій я магу дапамагчы табе ўвесь твой час падзяліць і падлічыць. Згаджайся, Топочка. Ну, добра, я згодны. Хаця яшчэ падумаю, як можна скарыстацца касмічнымі тэхналогіямі. Падумай. А зараз, паколькі ты, Топочка, трошечки адпачыў, Сапраўды, гэта так. адпраўляйся вячэраць і да заняткаў рыхтавацца. А мульцік глядзець? А ты свой мультик на вуліцы прагуляў. Лічу, гэта справядліва. Сябры, вы ж не так правялі свой дзень, як Топа. Тады давайте паглядзім мультик. Давайте. Все, я павячэраў, хатняе заданне амаль зрабіў і памылку сваю зразумеў. Ой, а што, мультик скончыўся? На жаль, зараз час рыхтавацца да адпачынку. Ну, тады чысцім зубкі і хуценька спаць. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.